Да мемарыяльнага знака супрацоўнікам органаў унутраных спраў, якія загінулі пры выкананні службовага і воінскага абавязку, леглі вянкі і кветкі. Пляцоўкай для святочнай часткі стаў абласны грамадска-культурны цэнтр. Тут праваахоўнікаў і ветэранаў ведомства чакалі віншаванні ад кіраўніцтва вобласці, інтэрактыўныя пляцоўкі і яркі канцэрт. Асноўны вынік якаснай работы органаў – зніжэнне ўзроўню злачыннасці на Гомельшчыне. За 2025 гэты паказчык упаў на больш чым 21%. Пры гэтым раскрыты ўсе цяжкія і асабліва цяжкія злачынствы, сярод якіх забойствы, разбоі і грабяжы. Мы продолжаем положительную тенденцию, которая у нас наблюдается на протяжении последних лет по снижению преступности на территории Гомельской области. Это результат работы, в первую очередь, совместный наш с государственными органами, с руководством Гомельской области, с нашими коллегами из других правоохранительных служб. И, конечно, это заслуга личного состава органов внутренних дел. Основной упор в нашей работе делается на профилактику. Дзякуючы хуткаму рэагаванню і зладжанай працы міліцыі, абстаноўка ў вобласці знаходзіцца пад кантролем. У ліку прыярытэтных напрамкаў на гэты год супрацьстаянне наркагандлю, забеспячэнне грамадскага парадку, а таксама ўзмацненне мер бяспекі дарожнага руху.